У Латушка брат в тюрьме. У Анатолия Лебедьки сын за кратами. Он четко знает ответ на вопрос, чей Крым и кто начал войну. У Тихановской в свое время Сергей был в тюрьме. Она не отступала от своего. Яна заклікала да санкцый, да ціску на рэжым Лукашэнкі. І, магчыма, гэта ў пэўнай ступені паспрыяла вызваленню яе мужа. А чаго пра Франака Вечорку ніхто не ўзгадаў? Ён жа тоже, не щадя жываця, змагаецца з рэжымам Лукашэнкі. А яго ж там бацька беларускамоўны, праграмуленькі вядзе на беларускай мове. Калі Лябедзька крычыць «Крым украінскі», а Латушка крычыць «Лукашенка ў Гаагу», а Святлана Георгиевна крычыць «Ударым санкцыямі па рэжыму», но пры этом яны усе разам прасоўваюць візы для ўсіх беларусаў, а гэта значыць і для працоўнікаў ваенна-прамысловага комплекса, якія на сваёй нармалёвай працы робяць бомбы, снарады, якія забіваюць украінцы, для мусароў, для выбарчых камісій, чальцоў для гэтых, для іх дзяцей, каб яны тут ездзілі, вучыліся. Ну так якую пагрозу, якую небяспеку такія змагары прадстаўляюць для рэжыму Лукашэнкі? Я вам адкажу, ніякой. На вышэй узгаданых таварышаў і таварышку ніхто не цісне. Элементарна, Ватсон, таму што няма патрэбы. Пытанне не ў тым, хто чый сваяк, а пытанне ў тым, што вы зрабілі для рэжыма, каб яму было балюча.